Прывітанне, даражэнькі. Прывітанне ўсім, прывітанне, Зміцер. Я с маёй знаёмай Касей, психолог медицинский. Прадстаўся, калі ласка. Добра, мяне завуць Кася Каўляна-Глухоўская, і я спадзяюся, што гэты стрым потым запілю яшчэ на свой канал па-людску. І я медыцынскі псіхолаг, арт-тэрапеўт, а на другую вышэйшую іду на публічнае здароўе альбо сацыяльнае, грамадскае здароўе у Польшы, калі яна адкрые нам межы для таго, каб вучыцца. Ну, я думаю, што ўсё павінна атрымацца, чаму не. І пагутарыць мы хочам сёння пра то, чаму каранавірус смог такую медыйную вядомасць атрымаць і як уплывае то, што вакол яго ў медыйнай сферы знаходзіцца. Так як мы абодва блогера, а Кася яшчэ і псіхолаг, я думаю, вам всім будзе карысна. Ну так, я бы распавяла сёння пра такую з'яву, як увогуле паніка падчас нейкіх эпідэмій, падчас памораку. Беларускае класнае такое слово паморак, морак і паніка. Я, дарэчы, пакуль ты не напісала, яго не ведаў. Ау. Ну, бывае, бывае. А як ты лічыш, вот то, что зараз в медыйнай сферы адбываецца вокруг этого вируса, это все-таки в какой-то ступени паника, ці это все-таки близко до нормы? Я б сказала, што паніка падчас нейкіх эпідэмій і пандэмій — гэта ўвогуле нармальная рэакцыя, якая, ну, як нармальная. Не, гэта не азначае здаровая рэакцыя, это азначае рэакцыя, якая ўзнікала абсалютна заўсёды ў гісторыі. Яшчэ пачынаючы з самых-самых першых апісаных эпідэмій, з фукідзідавай чумы, якая адбылася ў Афінах. І тое, што адбываецца, гэта нармальная панічная рэакцыя. Ага, а можна падрабязней крыху? Зараз распавяду, але вось хачу адзін маленькі момант такі заўважыць, што тое, што адбываецца зараз у сацыяльных медыа, можна падзяліць на дзве катэгорыі. Гэта адэкватныя парады, рэакцыі, там нейкія, напрыклад, тое, што кажуць лекары, тое, што раяць у бяспецы да сябе і іншых, так рабіць. І ёсць такія праявы менавіта панічныя, нелагічныя. Чым яны адрозніваюцца, я бы сёння вось, напэўна, з радасцю распавяла, каб людзі, кожны з нас мог сябе спыніць і ў нейкі момант задацца пытаннем: вось тое, што я зараз раблю, гэта праўда дапамагае неяк выйсці з хваробы, там, дапамагае не распаўсюджваць яе ці што, ці гэта скіданне агрэсіі на кагосьці? Вось падчас фукідзідавай чумы былі праяўленыя рысы ўсіх наступных эпідэмій, нягледзячы на тое, што яна адбылася, ну, лічыце, выключна ў Пірэнеях і Афінах. І што было цікавае, у той час Афіны ваявалі са Спартай. Калі Спарта пачала заходзіць у порт Пірэі, і пачалася вось гэтая чума, якая потым, ну, потым ужо лекары казалі, што гэта магла быць эпідэмія тыфу. Людзі адчувалі смагу, яны лезлі ў калодзежы, і Фукідзід на гэта распісаў усё так, што пазнейшыя гісторыкі назвалі гэта белетрыстыкай, бо ён там Прикольно. прыўкрашваў, так, упрыгожваў усё. Але самае цікавае, што адбылося. Афіняне сталі абвінавачваць спартанцаў, пачаліся чуткі і плёткі наконт таго, што гэта спартанцы атручваюць ваду ў калодзежах. Капец. Ага. Пасля гэтага дзесьці ў сярэднія вякі было вельмі цікавая з'ява атручвання калодзежаў. Гэтая чутка, яна ўсё адно затрымлівалася. І кожны раз, калі новая была нейкая эпідэмія, чума, халера, тыф, што заўгодна, узнікала нейкая чутка, што хтосьці атручвае калодзежы. Напрыклад, у 14 стагоддзі і увогуле ў сярэднія вякі чума заўсёды была перанесеная праз габрэяў, якія атручвалі калодзежы. І гэта захавалася нават у старажытных песнях, што габрэйка, яна вось труціць калодзеж. Так. Потым вельмі цікавая чутка ўзнікла ў Італіі, дзе было шмат пракажоных, што габрэі згаварыліся з пракажонымі, каб Зноў жа габрэі, пракажоныя пабач. труцілі ваду. Так. Фішка ў чым? Фішка ў тым, што людзі не ведалі, як распаўсюджваецца хвароба. Яны спачатку прыдумлялі, што гэта можа быць кара нябёснаў, і гэта яшчэ ўзнікала, нават зараз узнікаюць людзі, якія кажуць, што гэта нам за грахі. Так? А тады, калі ты не ведаеш, што ўвогуле ёсць бактэрыі, што ёсць вірусы, ніякая навука яшчэ да гэтага не дайшла, то трэба ж неяк зразумець, ад чаго гэта ўзнікае. І пачынаюцца пошукі ворагаў. Хто ж гэта зрабіў? Гэта зрабілі злыя духі, багі, ці гэта ў пакаранне, ці гэта зрабілі вось канкрэтныя тыя ворагі, як, напрыклад, спартанцы для афінянаў, ворагі ваенныя, што вось яны неяк прыдумалі, невядома як. А пазней, у 18 стагоддзі, адзін з самых апошніх усплескаў чумы ў Маскве, 1770-71 гады, так званы чумны бунт, альбо чумное паўстанне. Што адбылося? Адбылося тое, што ў Маскве людзі абвінавацілі лекараў. Прабач, это ж выглядае так, як наш таварыш, самы вядомы старык, зараз робіць. Капец. Так. Ну, падрабязней, вот это асабліва цікава. Усе вось гэтыя праявы эпідэміі, якія пачыналіся з самай старажытнасці, яны захоўваюцца і зараз. І вось гэта тое, што мы можам зразумець як, ну, нездаровыя праявы. Абвінавачванне іншых, яно не дапамагае ні ў чым, апроч за скіданне свайго стрэсу і сваёй уласнай агрэсіі. Это выходит, той чалавек скідае стрэс? Так. Ён адзін? Разумееш, ён робіць вельмі цікавую рэч у плане палітычным. Я вось на відэа пра стыгму распавядала, што мы вельмі любім стыгматызаваць кагосьці, хто, ну, вылучаны падчас крызісу. У нас зараз ідзе крызіс, бо эпідэмія хваробы, яна заўсёды звязаная з сацыяльным крызісам. А калі ў нас ідзе крызіс, то грамадства пачынае выбухаць і шукаць вінаватых. Значыцца, вінаватым, ну, хто ў нас на фоне народа паўстае? Заўсёды ўлада была на фоне народа дзесьці вылучная. І вельмі часта падчас вось такіх эпідэмій пачыналіся рэвалюцыі, пачыналіся мітынгі, пачыналася нейкае хваляванне. Тады разумная, хітрая ўлада, яна шукала вінаватага, на каго гэта ўсё скінуць. Патрэбны быў нейкі афярны казёл. І ён є. Гэта былі жыды, гэта былі габрэі, гэта былі людзі пракажоныя, гэта былі псіхічна хворыя, гэта былі гомасексуалісты. Чаму, напрыклад, у 80-е гады, калі пачалася вось эпідэмія СНІД, ВІЧ, адразу пачалі казаць, што гэта ўсё наркаманы і хворыя з ЛГБТ, гэта ўсё іх віна. Хаця зараз ужо вядома і даказана, што, напрыклад, на СНІД больш хворыя у Афрыцы жанчыны, якія знаходзяцца ў шлюбах, што гэта не залежыць ад канкрэтна сексуальнай арыентацыі, а залежыць хутчэй ад таго, як у вас з гігіенай справа. Цікава, нічого новага. Ну, вось такая статыстыка. І ўсё адно грамадства шукае каго-небудзь вінаватага, хто будзе на іх не падобны. Калі вінаватыя яны, то мы у бяспецы, так? Па-першае, па-другое, ёсць каго лінчаваць. І хітрая ўлада, яна будзе ўсімі сіламі ад сябе адводзіць позіркі, каб не заўважылі іх. Таму што калі ў соцыуме праблема, Каб сябе то захаваць. хто вінаваты? Ну, вінаваты лідар, вінаваты вождь племені. Ну, само собою. Так, хаця ён-то насамрэч, ну, ніводны кіраўнік краіны насамрэч не вінаваты ў тым, што сам вірус, напрыклад, узнік, ці што эпідэмія ўжо пачалася. Далей ён можа нейкія дзеі прымаць, але ясная справа, што вось чалавек на чале грамадства, ён не можа зрабіць усё адразу. Ён можа нейкія прыняць меры ці не прыняць. Як там робяць у іншых краінах, там, зрабіць карантын ці не зрабіць карантын. Пашыраць інфармацыю ад лекараў ці не, ці яе наадварот закрываць і казаць, што лекары вінаваты і яны вось усё гэта прыдумалі. Так от пачакай. А от ты кажаш, закрываць, не закрываць інфармацыю. От то, што інфармацыя ў нас, ну, она ж, бачна, што она прыхоўваецца. Яна в якіх-то чынніках яна даецца, як, напрыклад, агульная колькасць захварэлых. А, напрыклад, пра смяротнасць, пра то, як па рэгіёнах, это па-добраму, калі вдумацца, прыхоўваецца. Напрыклад, пра нашых Ганцавіча я нідзе не чытаў і не бачыў на дадзены момант. А ў нас, напрыклад, райпо, адміністрацыя райпо, она амаль паралізавана, амаль все на больничных. Так вот, это як уплывае, ў прынцыпе, на грамадства, на сітуацыю ў краіне з псіхалагічнага боку? Я думаю, што гэта можа падвышаць узровень агульнай трывожнасці, але ў Беларусі ёсць такая адметная рыса. Беларусы схільныя да яшчэ адной вельмі цікавай праявы, якая таксама была заўважаная падчас розных іншых эпідэмій. Калі ўлада нічога не можа зрабіць, калі ў свеце ўвогуле з гэтым вірусам фішка такая, што пакуль што няма вакцыны, і ёсць інфармацыя, што няма, ну, не выпрацоўваецца пакуль што імунітэт прынамсі. Яшчэ мала часу прайшло. А у нас яшчэ і вось гэтая вывучаная бездапаможнасць, што мы не можам давяраць сваёй уладзе, мы не ведаем, што нам кажуць, што праўда, што неправда, наколькі сфальсіфікаванае гэта ўсё. І вось тады узнікае такая праява, як пір падчас халеры альбо пір падчас чумы, які апісваў Пушкін. Это что? Гэта, зараз скажу, людзі вырашаюць, што няма сэнсу ніяк змагацца, ахоўваць сябе мы не можам, і на ўсё забіваюць. Гэта памяркоўнасць такая, так, і пачынаюць жыць так, як быццам бы нічога не адбываецца, а часам нават з перагінам у тое, што мы ўсё адно ўсе памром, таму карыстаемся момантам тут і цяпер. А далей пачынаецца наступнае. Калі гэта развіваецца, падвышаецца ўзровень гвалту сацыяльнага, эканамічнага гвалту, напады, вот так, крадзяжы. Так, можа пачацца нешта, ну, вось, нейкія, зноў жа такі, рэвалюцыйныя ідэі ўзнікаюць, злосць на дзяржаву, злосць на ўсё вакол, на закон. Людзі перастаюць слухацца закону, ну і вось пачынаецца абы што. Варварства і марадзёрства. Ты ведаеш, вот зараз я узгадаў, так некаторыя ж карнавалы, которым уже сотні гадоў у Еўропе, яны ж нарадзілись фактычна вот в такія ж перыяды, альбо эпідэміі, альбо адразу пасля. Это выглядае так. Ось як ты і гаворыш. Люди решили, что хоть напоследок повеселюся, атрымаю что-то ад жыцця. І будь що Я будзе. б нават сказала, што так, вось карнавалы традыцыйныя венецыянскія, яны ўзніклі падчас праказы, і ёсць, прынамсі, я чытала гэта як такую гісторыю напаўміфічную, што менавіта пракажоныя былі першымі, хто рабіў гэтыя карнавалы, бо яны апраналі маскі і усялякія гэтыя касцюмы, каб на іх не звярталі ўвагу, а ўлада гэта адобрыла. Тое, як у нас вось, напрыклад, з парадамі, так, рабіць нейкія масавыя сходы, шэсці, гэта тое, што адцягвае ўвагу народа і вельмі шмат дае выплеску энергіі. А энергія гэта тое, што ў нас у арганізме звязана з адреналінам, гэтаксама як канкрэтна агрэсія, гнеў. То бок у людзей шмат гневу, яны пайшлі, вытанчыліся, выкрычаліся, яшчэ ваенны парад, усялякія дзеці гуляюцца ў вайнушку і скідаюць сваю агрэсію. І перасталі думаць пра тое, як бы прыбраць, напрыклад, уладу і паставіць новую, ці як бы на кагосьці напасці, ці пайсці абрабаваць краму. Гэта не самае благое выйсце яшчэ правесці, канешне, парад, але гэта благое выйсце ў плане медыцынскім. Ну, это Таму зразумела. што ясная справа, што так, эпідэміялагічна гэта нам не дапаможа. Гэта дапаможа псіхалагічна скінуць сваю агрэсію. І Але ў всё. часы 21 стагоддзя ёсць іншае выйсце. Ёсць, напрыклад, мажлівасць пагуляцца ў онлайн-гульнюшку ваенную ці зрабіць нейкую сходку вось такога плану. Ну, можна было б заахвоціць людзей рабіць гэта паасобку ці хаця б вось, ну, захоўваць сацыяльную дыстанцыю, каб даць мажлівасць этому вірусу не так хутка распаўсюджвацца. Вось, гэта было б разумным выйсцем. Ну, зразумела. А вот я гляжу, добра, робіць наша ўлада так. А вот я назіраю, ну так як, я не ведаю, так як я люблю Украіну, амаль як Беларусь, у мяне шмат адтуль сяброў, я назіраю, рэгулярна гляжу ролики іхнія, і от што я бачу. Там амаль кожны, хоць крыху сябе паважаючы, блогер, я уже не кажу пра YouTube-каналы тэлебачання розных каналаў, яны робяць. Это таксама пачалось не адразу, трэба прызнаць, першы месяц гэтага амаль не было, але потым пачались гутаркі з прафесіяналамі, інфекцыяністамі, вірусолагамі, дзе людзі, я б сказаў, старанна, па пунктах, падрабязна тлумачаць все моманты, што дае, не дае маска, што дае, не дае антысептыкі мыць рукі. Меня, напрыклад, здзівіла, калі нават такі канал, который чыста па чат рулеткі гаворыць, як Андрэй Палтава, нават ён зрабіў такое відэо. Што, дарэчы, косяк нашых блогераў, каму я не прапаноўваў, лічаныя людзі хоць что-то зрабілі. Так вот, як ты лічыш, а это як адбіваецца на грамадстве? На, вот, на грамадстве. Вось глядзі, тут я хочу заўважыць адзін цікавы момант канкрэтна пра Беларусь. У нас увогуле фантастычная краіна, якая была згаданая і Баршчэўскім пра Беларусь у фантастычных апавяданнях на польскай мове з допісам з Петербургу. Краіна, якая ўзнікла, як бы, ведаеш, так невядома адкуль, такая міфічная, фантастычная, калі ў усім свеце ёсць хвароба, ёсць вірус, у нас такога няма. Ой, тут нешта застряў, о, бачу. Паўсюль была вайна, а ў Брытаніі нічога не было. Вось у нас таксама людзі рэагуюць, і гэта я бачу нават, калі я выходжу, там у мяне ёсць сабака, я выходжу яго выгульваць і бачу, што ўсе гуляюць, масак на людзях няма, пальчатак няма, у крамах лічаныя людзі гэта робяць. То бок у нас дзяржава зрабіла ўсё, каб знізіць узровень панікі, але разам з панікай яна зняла адэкватную рэакцыю. Подставила людзей па-іншаму. Па сутнасці так, калі у Польшчы, калі ў іншых краінах, вось у Ўкраіне робяць нейкія відэа, блогі пра тое, як гэта рабіць менавіта са спецыялістамі, тое, што ты сказаў. Так, а это дае что-то? Вот як в Украине, это дае что-то? Так. Вось, гэта здорово, гэта не паніка, гэта нармальны клопат пра сябе, пра сваіх блізкіх і пра вот грамадства. Вот так. Так. А тое, што робіць у нас, гэта палітыка, я зраблю выгляд, што я гэтага не бачу, і быццам бы гэтага няма. Я бы сказала, што гэта ўзровень псіхалагічна дзіцёнка, напэўна, у развіцці да года, да двух. Ведаеш, ёсць такая гульня з дзіцёнкам, кшталту я закрываю вочы, маці закрывае дзіцёнку перад дзіцёнкам і кажа: «Не бачу цябе», і дзіцёнак думае, што ён знік. Вось наше грамадства спрабуе так згуляць з каранавірусам. Я цябе не бачу, сусліка няма. Кася, просто шыкоўнае параўнанне. Я прямо аж ледь не до слёз зараз рассмяяўся. Ну, украінцы, дарэчы, таксама не адразу дайшлі до такога досведу. Першы месяц гэтага не было. Але я от пабачыў, спачатку амаль всіх пачынала ахопліваць паніка, і от калі так пачалі рабіць, яна пачала сходзіць. Людзі сталі нейкія спакайнейшыя. Там. Так, таму што калі ты ведаеш, што канкрэтна рабіць, якія дзеянні табе дапамогуць, якія не дапамогуць, і ведаеш празрыста, адкрыта, што робяць лекары, што зараз вось распрацоўваюцца вакцыны і гэтак далей. Нейкія ёсць даты, паказнікі, то ведаеш, на што ты арыентуешся, і трывога спадае. Вот Вось так. гэта, ну, адэкватная рэакцыя з трывогай. Ну, бачыш. Рабіць нейкі план. Дарэчы, выходзіць, што вот гэты досвед нам бы трэба было пераняць. Па сутнасці так. Канешне, я вельмі раю беларусам звяртаць увагу, я ведаю, што, ну, мае сябры, якія як бы людзі адукаваныя і самі спачатку не ведалі, што адбываецца. Тут былі розныя рэакцыі. Пасмяяцца, не паверыць, невядома яшчэ вось гэты ўзровень трывогі. Потым яны пачалі чытаць усіх гэтых інфекцыяністаў, эпідэміёлагаў, Не глядзець, нашых, шукаць конечно. інфармацыю. Так, што рабіць канкрэтна, знайшлі, і так, калі знайшлі, то супакоіліся. Гэтаксама людзі робяць з усімі, з любой хваробай, так? Ну, калі вось, напрыклад, мне ці табе забаліць сэрца ні з таго, ні з сяго, ясная справа, што калі мы не ведаем, што гэта такое, там просто боль, то Ну, само, ну, трывожна, страшна, само трывожна, собой. трэба пайсці да лекара. Само собой. Вось калі лекар ужо скажа, што гэта, што з табе рабіць, што табе можна, што табе нельга, тады, ну, ведаеш, спакойна ўжо жывеш з гэтым, і ўсё. Ну, так от пачакай, я скарыстаюсь момантам і запрашу, калі е хто-то смелы і не баяшчыся камеры, вірусолаг наш беларускі, інфекцыяніст, калі ласка, выйдзеце, напішыце камент, давайте здымем відэо, чаму мы не можам зрабіць то самае, што робяць украінцы. Чтоб не вымушаны былі наши людзі выходзіць, хто дадумаецца, таму што вельмі шмат хто просто не лезе у другія сегменты таго ж Ютуба, чтоб людзі просто выйшлі і паглядзелі нашага спецыяліста. Вы гэтым зробіце канкрэтную карысць нашым людзям, нашай Насамрэч, Беларусі. Насамрэч беларусы ўсё-таки такое рабілі. Ну, можа, я не Я нарваўся. бачыла, Ну, некаторыя, але я бачыла, і наш Минздрав таксама зрабіў відэа з лекарамі з Беларусі, з розных месцаў, якія канкрэтна распавядалі, што рабіць. Адзінае, што ў нас не працуе гэта так, каб гэтае відэа ўзялі, напрыклад, і пушчалі па тэлевізіі, там, дзе бабулькі, дзядулькі, якія глядзяць не YouTube, а яны глядзяць тэлевізію, каб ім замест рэкламы зараз ішлі вось такія паказанні ад лекараў, нейкія парады ад лекараў, якія канкрэтна, спакойна, не нагнетаючы паніку, што мы ўсе памром, а канкрэтна апісвалі, што рабіць, што не рабіць. Ну, згодзен. Так. Што гэта такое? Так, у нас такое рабілі, і нас адзінкі, але ўсё-таки робяць нейкія часопісы, там Сити Дох апублікаваў інфармацыю, там вывяд таксама інтэрв'ю з лекарам, які з згадзіўся. Я з тобой абсолютно згаджаюся, запрашаю таксама, прыходзьце, грукайцеся да Змітра Зуха, да мяне на па-людску, да іншых беларускіх блогераў. Калі вы ведаеце нешта ў медыцыне, вы з'яўляецеся лекарам, у вас ёсць медыцынская адукацыя, можете пра гэта нешта патлумачыць, распавесці, заспакоіць людзей і даць ім канкрэтны план, што рабіць, што не рабіць, што карысна, што шкодна, калі ласка, прыходзьце, і, ну, з радасцю зробім інтэрв'ю, няхай гэтых інтэрв'ю і нейкіх парадаў будзе болей. Абсолютно згодзен. Слухай, а яшчэ хацеў такую штуку папытаць. Тут я назіраў нават той Украіне у нас одну крайнасць. Была некаторая колькасць людзей, і паступова, самае цікавае, в эту колькасць вцягвалась все больше, нават самых стойкіх. Пачыналі посціць амаль кожны дзень. В Італіі захварэла столькі, померла столькі, в Іспаніі померла столькі, захварэла столькі, в Амерыцы капец поўны. Што заставляло людзей это рабіць? І чаму нават самыя стойкія паступова здавались, тыя, хто адбівались доўгі час? Я скажу про гэта так. Гэта зноў жа такі механізм зняцця трывожнасці, і, ну, гіпатэтычна ён можа ісці каранямі адразу ў дзве рэчы, два працэсы. Першае, гэта вось гэты пошук нумаркоў, цыферак, лічбаў, статыстыкі, якая дасі разуменне, што адбываецца вакол. То бок ты правяраеш рэчаіснасць, спрабуеш знайсці нейкую інфармацыю, якая табе дасі арыентыры, наколькі гэта страшна ці не страшна, колькі дзе каго памірае, жыве. Так? Это першы механізм. Калі ты ўжо ведаеш гэтыя лічбы, табе прасцей. Па-другое, гэта механізм зняцця трывожнасці за кошт таго, што ў суседа. Вось, напрыклад, дзесьці там так вось страшна, а ў нас яшчэ нармальна. Вось я Арыгінальна. 10 кілаграмаў набрала, седзячы на карантыне, а Любка-то, а Любка 25. Ну, яшчэ нармальна. Вот так вот. Ну, блин, як бы там ни было, это працуе. Але вот, Это працуе, ну, у людзей. Ну так. Але при этом вот таксама цікава, ну, вельмі мало таких людей, вот я, напрыклад, которых, тым не менш, эта хваля не зацепила абсолютно. Вот я як не адчуваў ніякай панікі, ніякага страха адносна этого вируса, я так і не адчуваю. Так, а чаму тады некаторыя вот так люди, тым не менш, зусім этому не поддались? Я что, я кажуць, крыху ці што, што мяне ні страх не прабіраў, нічога? Скажем так, заўсёды ёсць адсотак людзей, якіх гэта не бярэ па розных нагодах, которые працягваюць не верыць у тое, што гэта існуе. Нават калі кагнітыўна ты асэнсоўваеш. Не, Так? тут не Вось то, гэта крыху. вельмі цікавы момант. Я тут кажу не пра разуменне, што ён ёсць, а вось менавіта момант, калі ты верыш, што ёсць нейкая страшная хвароба. Так? А вера гэта вось, калі ты яго не бачыш, віруса, ты яго не бачыш. Калі блізкія яшчэ не хварэюць, усё адно недзе ўнутры застаецца гэтая думка, дзесьці схаваная, аўтаматычная, што жыццё ж працягваецца, сонейка свеціць, неба блакітнае. Ну, Вакол людзей у масках няма, ну чаго баяцца? Ну, Мне нічога не баліць, родным нічога не баліць, ну і нармальна. І наша псіхіка так сябе ахоўвае. Ну, Гэта тут таксама нармальная рэакцыя. Калі б мы хадзілі ўвесь час вірус, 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 як некаторыя, вось гэта ўжо выключае мозг. Ну, тут є тут маленькая Так, завага. у цябе ёсць магчымасць думаць. Пачакай, пачакай. Вот ты гаворыш, што чалавек проста не верыць. Ну, я, напрыклад, чалавек з групы рызыка, у меня є праблемы з лёгкімі. Я, напрыклад, вельмі чётка разумею, што калі да мяне дабярэцца гэты вірус, Мне можа быць вельмі, вельмі капец поўны. Так. Але я ў сваім жыцці хварэю гэтым уже кучу гадоў, десяткі. Я кучу эпідэмій розных перажыў і сам на сабе. Тую ж самую адзёр, кор па-руску, тую самую пневманію ў 2002 годзе на 2 месяцы вляпаўся. А не можа быць, что просто я разумею, так, тут я уже был, тут я был, о, блин, и тут я был. Ну, и это як-небудзь перажывем. Перажывем. Ага, у цябе вось такая фішка. Ну, зноў жа такі, у кожнага ж індывідуальна гэтыя механізмы ахоўныя працуюць. Называется ахоўныя механізмы псіхікі. Тое, што ты зараз апісваеш, гэта апора на папярэдні траўматычны вопыт, з якога ты выйшаў і які ў цябе ўжо ёсць, як, ну, я справіўся з гэтым, я адолеў тое, я такі калабок, і мне нічога не страшна. Гэты механізм можа спрацаваць добра ў тым плане, што ён зніжае твою трывожнасць, ты ведаеш, што, ну, перажывеш. А з іншага боку, ведаць мы не можам на будучыню. І атрымліваецца, што гэта праўда, у цябе ёсць такая рызыка калабка трапіць на лісу. Калі ты перастанеш клапаціцца пра сваё здароўе, то бок ты-то перажывеш, але гэта не вызначае, што трэба перастаць, напрыклад, апранаць пальчаткі ў краму. Ці трэба абавязкова запрашаць зараз шмат сяброў і разам там размаўляць, бліжэй за метр быць, абдымацца і ўвогуле не баяцца гэтага віруса, да ну, ён мяне не кране, мне мора по калена. Это вось ілюзія, якую мы можам трапіць і ў выніку за гэта атрымаць для свайго здароўя вельмі непрыемныя рэчы, асабліва калі ў групе рызыкі. Я скажу шчыра, мой тата прыкладна гэтаксама рэагуе. Ён таксама ў групе рызыкі, але ідзе такі кшталту, ну, будзе і будзе, такі трохі фаталізм. І вось гэта не вельмі добрая рэакцыя насамрэч. Не? Гэта, ну, ты ж, ну, як бы, добра тое, што падчас панікі цябе паніка не кранае. Але гэта адваротны бок медалю. Гэта калі ўжо не думаеш пра сваё здароўе. Самае лепшае — гэта трымацца залатой сярэдзіны. Вот так. Там, дзе клопат захоўваецца пра сябе, а паніка яшчэ не пачалася. Ну, я, дарэчы, не зусім пра сябе не клапачуся. Просто я не клапачуся ўжо да такой ступені, што аж, як некаторыя ходзяць і ў лес, і ў агарод у масцы. Таму што я разумею, што в этом, па-першае, я чытаў, што і слухаў, гавораць спецыялісты, разумею, што в этом сэнса не то, што няма сэнса, это яшчэ і шкодна. І я просто ўключаю мозги. І самае цікавае яшчэ, у мяне, напрыклад, в этой ситуации, у мяне бывае ў крытычных сітуацыях, і я думаю, не в аднаго мяне, такое ўражанне, што эмоцый просто няма. Ты як калькулятор или компьютер, ты пролічваеш крок туды, такі эфект, крок туды, такі эфект. Ну, неяк так. Гэта таксама адэкватная рэакцыя на стрэс, і я вось лічу, што гэта адна з лепшых рэакцый у плане таго, што ты ўваходзіш як бы у абясчуленне, і ты можаш пры гэтым захоўваеш розум. Холодны розум, ты ведаеш, што канкрэтна вось ты абіраеш нейкія крызісныя шляхі вырашэння ў сітуацыі. Адзінае, што можа быць пасля вось такога абясчулення, што потым, калі ў нас гэты вірус схлыне і сыдзе, могуць вярнуцца ўсе заціснутыя эмоцыі, Вот і ты тады так. пад такой хваляй, ну, нейкі час будзеш з імі разбірацца. Сарве Гэта дах. таксама абсалютна нармальна. Сарве дах. На некаторы час. Бывае такое? У цябе бывае такое, што пасля ўжо вось справіўся з нейкім стрэсам, выйшаў з яго, а ўжо потым на цябе нахлынвае? Ты ведаеш, так, уключым себе. Ты ведаеш, у мяне, калі добра падумаць, такое бывае. У мяне, напрыклад, суседзі, калі шчыра, мяне крыху пабайваюцца. Чаму? Таму што бываюць сітуацыі, калі я не разбіраю, ну, мне просто даю эмоцыям выплеск, яны на мяне нахлыстваюць. І я просто не разбіраю, хто, што, хто меня учэпіць, той атрымае. И это без розницы кто. И неважно, винный он чем-то ці не. Вот так у меня бывае. Ой-ой-ой. Шкада іх, канешне, але са сваёй агрэсіяй ты спраўляешся. Ну, скажем так, я научился. Были... Калі-то были перыяды подлетковые, калі я этим не умел карыстацца, не умел, як бы это сказать лепш правильно, не умел брать это под контроль. Паступова я научыўся вельмі добра с этим абыходзіцца, уплоть до таго, что я научыўся эту агрэсію, калі я бачу званочки, що час яна будзе, накіроўваць патрэбны накірунак. І, напрыклад, на канкрэтнага чалавека. Мне, напрыклад, от, быў напружаны той год на працы, і я бачыў званочки, но сабе до конца не даваў сабе отчет, что я близко до межы. А у меня есть сябар с Украины, с якім я там говорит: «Слухай, хлопча, рабі что-то, тому что у тебе прямо в ближайший час зарве дах». Что я просто Добра, такое што уже адзначыў бачыў. гэта. Я просто до чего рассказываю. Я потым вельмі так з фантазіяй, ну, подвернуўся мне на той момант старшыня моей арганізацыі. Я зрабіў псіхалагічна так, што ён ад мяне просто ўцікаў. Ой-ой. Ну, я, калі цікава, могу расказаць. У мяне там, дзе я быў на другой тэрыторыі, окна амаль вывальваюцца. Подлога там падрана, а прямо насупраць с акна бачна, арганізацыя памяняла вокны, абшалявала, уцепліла будынак. Я его паклікаў. Говорю: «Глядзіце, ну як вам, падабаецца?» «Ну, файна зрабілі». «А теперь выйдзеце, калі ласка, сюды». І это все раблю с улыбочкой лучезарной, вельмі так весело. І показываю на вывальвающееся окно, якое уже съедено шершнями и все. И говорю, и потым так зноў же с улыбочкой говорю: «А як вы после этого лічыце в себе нормальным кіраўніком организации?» И я ніколі не бачу, чтобы человек после этого так бегал, только напоследок мне сказал: «Так это ж куча грошай». Ну, вот прыкладна так у мяне спрацавала. Ну, абышоўся сваёй агрэсіяй. Вось ты вельмі цікавы момант адзначыў, тое, што ёсць розніца паміж тым момантам, калі ты не ведаеш, якім чынам справіцца, на каго накіраваць і, ну, трапляе пад руку. Хто трапіў, той атрымлівае. Бязвінны, вінны, неважна. Вось гэта не вельмі добры момант. Вось гэта тое, што можа чакаць людзей, на якіх пасля такога абясчулення, пасля гэтага вірусу там ці пасля нейкай крызісу эканамічнага, любога стрэсу моцнага перажытага, вось яны са стрэсам справіліся, унутры яго нічога не адчувалі, ўсё рабілі лагічна, інтэлектуальна, па пунктах, з халоднай галавой і гарачым сэрцам, без гарачага сэрца нават, а потым на іх нахлыньвае, напрыклад, агрэсія, ці страх, ці што заўгодна, там пачынаюцца панічныя атакі. А калі гэта агрэсія, то можа трапіць пад руку хто заўгодна, і чалавеку трэба быць просто загадзя, вось тым, хто нас слухае, калі з вами такое адбудзецца, трэба быць гатовым да таго, што вам трэба сваю агрэсію будзе накіраваць, схапіць сябе так на гэты момант, зразумець, што бязвінных біць не трэба і крычаць там на сваіх дзяцей ці біць жывёлаў. Такое можа здарыцца, так будзе рост агрэсіі. Я гэта просто прагназую па гісторыі, таму што кожны раз адбываецца адно і тое ж з людзьмі. Прабач, Што трэба прабач. можна заўважыць. То это выходит, что вот это у нас будет по-любому. Мы это не меняем. Па ўсім свеце гэта по-любому будзе, потому что зараз увесь свет перажывае страшны крызіс і стрэс. Значыцца, будзе ўсплеск, рост агрэсіі і рост пачуцця трывогі. 100%. З гэтым людзі будуць штосьці рабіць. Пытанне ў тым, ці хопіць у нас лобных доляў мозга, каб рабіць штосьці адэкватнае, каб, напрыклад, пачаць займацца спортам, бегаць, скокаць, займацца творчасцю, біць у званы. Памятаеце, у «Укрощение строптивой» фільме з Адрыяна Челентана? Так? Не памятаю, як па-беларуску гэта перакласці, «Укрощение строптивой». Ён там размаўляў са званаром, і званар казаў, што кожны раз, калі я там думаю пра дзяўчат, я іду б'ю ў званы. А ён, Адрыяна Челентана, пайшоў калоць дровы. Тое самае трэба будзе рабіць са сваёй агрэсіяй. Это, конечно, не думкі пра жанчыну, але гэта будуць нейкія вось пачуцці, хочацца на кагосьці пакрычаць. З гэтага можна зрабіць штосьці канструктыўнае. Зрэшты рэшту, як у тваёй гісторыі з кіраўніком, калі ўжо скідаць агрэсію, то па накірунку. Туды, хто заслугоўвае вось гэтай агрэсіі, з ім. І трэба памятаць, што агрэсія гэта не заўсёды біць у твар. Гэта яшчэ можа быць, вось, напрыклад, з усмехам лучезарным, так, прамяністым, выкарыстоўваць сарказм. Гумар гэта агрэсія таксама, калі мы з кагосьці жартуем. І трэба проста памятаць, што ёсць розніца. Агрэсія агрэсіі рознь. Так, это может быть канструктыўна, может быть дэструктыўна. Давайте абіраць канструктыўнае. Так, себе ўключыць. Ну, зразумеў, бачыш, выходзіць, розныя варыянты паводзін е, і досвед, ну, ён ідзе на карысць чалавеку. Тут нічога не скажаш. Так, тут, ну, так. Яшчэ могу сказаць, што ёсць такі лекар і гісторык Пракопій Кесарыйскі, які апісваў Юсцінянову чуму, і вось ён яшчэ тады, у часы Рымскай імперыі, заўважыў, што чым вышэйшая была трывога ў людзей, тым больш вострай была потым рэакцыя псіхалагічная, і тым менш яны былі здольныя неяк рацыянальна нешта рабіць, прымаць рашэнні і аналізаваць, што вакол. Таму я вельмі, вельмі раю сапраўды кожнаму беларусу заняцца самааналізам і аналізам сітуацыі і сваю трывогу трымаць увагай. То бок глядзець, ці не пачынае вас ужо шкаліць у нейкія нерацыянальныя штукі, накшталт самапашкоджанняў ці спробаў неяк эзотэрычна справіцца з сітуацыяй, там, праз думкі, што так прыйдзе нейкі вялікі пан Бог, гэта ўсё выправіць. А цікавы момант: слова «паніка», яно у старажытнай Грэцыі паходзіла ад імя бога Пана. І вось ёсць легенда, што гэта быў такі вясёлы бог, кшталту з якісь сацірамі, граў на музыку на флейтах і так далей, але кожны раз ён прачынаўся са свайго сну, і ж сніліся яму жахі, ён прачынаўся з дзікім крыкам і бегаў па лесе, пакуль не супакоіцца. Цікава. І так вось апісаная гэтая паніка як з'ява нестрыманага жаху, які не дае табе думаць абсалютна і перахоплівае дыханне, у кнізе «Жахлівасць: найменне сучаснага гвалту» Адрыяна Каварэра. Можете гэта знайсці. І вось звязана вельмі часта ў грэкаў гэта было з умоўнай прысутнасцю Бога. Што гэта вызначае з пункту гледжання псіхалогіі, навукі? Гэта будзе нейкае перажыванне экзістэнцыйнага жаху, то бок таго, які большы за нас. Штосьці, з чым мы не можам справіцца. Напрыклад, вірус, мы яго не бачым, праўда, як наш дарагі і вялікі сказаў. Ну, што само не собой. бачыць. Мы не можам канкрэтна, дакладна, стосоткава сказаць, што мы ад яго абараніліся. То бок гэта нейкая дадзенасць, штосьці, што вакол нас адбываецца, з чым не можам даць рады. Трэба сабе рабіць нейкія спісы, планы супрацьтрывожныя. Што ж мы можам зрабіць, каб вось гэтай панікі не было? Каб, так, вось як у цябе, напрыклад, прыгадваць, што вы ўжо спраўляліся з іншымі хваробамі, падобнымі ці непадобнымі. Ну, вы ведаеце, як выходзіць з нейкіх крызісаў эканамічных. Шматлікія людзі баяцца не віруса, а баяцца менавіта эканамічных наступстваў, што яны ўсё страцяць, што страцяць бізнес, страцяць грошы, не будзе чым плаціць падаткі і купляць ежу ўвогуле. Так, не першы раз эканамічныя крызісы мы таксама перажывалі рэгулярна ў Беларусі, кожныя 4 гады у нас абвал усяго. Так што Цалкам справімся. слушна. Так. Так. Рабіце сабе спісы, планы, глядзіце на свет рацыянальна і прыгадвайце, што перажывалі, перажывем. Трэба так паклапаціцца пра сябе. Ну і зноў жа, раз і Кася падтрымала, што это слушна, то шукайце інфу не абы каго, а шукайце інфу, якую гавораць спецыялісты. Калі пакуль недастаткова нашых, шукайце вельмі, вельмі шмат. Я ставлю внизу спасылкі под пару роликаў вельмі слушных, которые украінцы здымалі, і вельмі спадзяюся, що появятся яшчэ і нашы. Я скину, пошукаю наши ролики і таксама скину, і можна будзе ўставіць таксама, я думаю, што яны з'явяцца пад відэа. І абавязкова трэба это зрабіць. І я спадзяюся, што это не будзе ўсё, а што да нас прыслухаюцца і іншыя людзі, і з'явяцца, і гэтых роликаў стане больш. Таму што выходзіць, што это супакаивае народ, плюс вучыць, як засцерагчыся, а значыць, робіць так, што менш людзей атрымае кепскія, цяжкія наступствы. І это стане для нас усіх лепей. Што ж, ну, мне падаецца, вельмі цікавая гутарка была. Я спадзяюся, што она была і карысная. Прабачце, што на першы раз я вот такім спосабам здымаў. Спадзяюсь, далей наб'ю руку, будзе лепш. Дзякуй З вами Касі. былі, так, дзякуй вялікі. З вами былі Зміцер Зух і Кася Каўлёнак-Быхоўская. Подписывайтесь на наши каналы и давайте перамагаць паніку і паморак разам. Так, подписывайтесь, пишите комменты абавязкова. Пытайце, што хто ведае, раскажам на мой, на Касін канал. Пераходзьце па спасылкам, якія мы выкінем, глядзіце, пакуль другого не з'явілась, карысныя ролики, якія вам что-то патлумачаць. І да пабачэння, даражэнькія. Да пабачэння, да новых сустрэч.